Вітаю ўсіх! Сёння мы з вами разбіраемся з вельмі цікавай і карыснай тэмай беларускага сінтаксісу. Гаворка пойдзе пра складана залежныя сказы з даданай акалічнаснай часткай месца. Гучыць можа трошкі складна, але насамрэч усё даволі проста. Мы разгледзім, як такія сказы будуюцца, якія там сродкі звязі і, канечне, дзе ставіць коскі. Усё паводле 18-га параграфа падручніка для 9 класа. Так, паглядзім, што нас сёння чакае. Спачатку, як мае быць невялікая размінка, успомнім, што такое акалічнасць. Потым самае галоўнае правіла пра даданую частку месца. Пасля тэорыі адразу ж пераходзім да практыкі. Будзем аналізаваць, перабудоўваць сказы і нават зробім невялічкі пераклад. Ну а напрыканцы трошкі творчасці і, канешне, вывады. Ну што, паехалі? Добра, пачнем з асноў. Перш чым нырнуць у новую тэму, вельмі важна асвяжыць у памяці, што ж гэта заява такая, акалічнасць, і якую ролю яна выконвае ў сказе. Гэта ведаеце як падмурак для нашага далейшага разумення. Давайце разам пройдземся па гэтым практыкаванні. Вусна, проста для сябе. Ітак, даданы член сказа, які абазначае характар дзеяння ці розныя абставіны, называецца, канешне ж, акалічнасць. Далей, у сказе акалічнасці звычайна адносяцца да дзеяслова выказніка. Так, паводле значэння яны дзеляцца на розныя віды – месца, часу, прычыны і гэтак далей. І самае галоўнае для нас сёння – акалічнасць месца адказвае на пытанне – дзе, куды, адкуль. Выдатна, всё ўспомнілі, аснова ёсць, можам рухацца далей. Ну вось, калі мы асвяжылі нашы веды пра акалічнасць, пераходзім да самага галоўнага. Даданая акалічнасная частка месца. Разбіромся, што это такое і з чым яе ядуць. Насамрэч, тут усё даволі проста і лагічна. Галоўная задача гэтай даданай часткі – адказаць на пытанне, дзе ўсё гэта адбываецца. Яна, па сутнасці, удакладняе, канкрэтызуе тое месца, пра якое гаворыцца ў галоўнай частцы нашага сказа. А вось тут увага! Гэта такія ключавыя маркеры, па якіх можна амаль беспамылкова вызначыць даданую месца. Па-першае, пытанні «дзе», «куды», «адкуль». Па-друге, злучальныя словы, якія, заўважце, цалкам супадаюць з пытаннямі «дзе», «куды», «адкуль». І па-трэцяе, гэтая даданая частка звычайна паясняе альбо дзеяслоў-выказнік, альбо спецыяльныя указальныя словы ў галоўнай частцы, такія як «там», «туды», «адтуль». Запомніце гэтыя моманты. Давайце паглядзім, як гэта працуе на практыцы. Ось першы прыклад. Закіпела праца дружная, дзе палеткі залацістыя. Галоўная частка ў нас «закіпела праца дружная». І ад яе мы лёгка ставім пытанне да даданай. Закіпела праца дружная, дзе? І адказ «дзе палеткі залацістыя». А вось так выглядае схема гэтага сказа. Глядзіце, крышыкам мы пазначаем тое слова ў галоўнай частцы, ад якога ставім пытанне. У нашым выпадку гэты выказнік «закіпела». А потым, пасля коскі, ідзе даданая частка ў круглых дужках, якая далучаецца злучальным словам «дзе». Всё вельмі наглядна, правда? Другі прыклад трошкі іршы, але таксама вельмі паказальны. Першыя няўдачы прыйшлі адтуль, адкуль Соня іх не чакала. Тут у галоўнай частцы ёсць такое указальнае слова-падказка – «адтуль». Яно нібыта паказвае нам на даданую частку і патрабуе удакладнення. Прыйшлі адкуль, адтуль, а адкуль менавіта, адкуль Соня іх не чакала. Схема гэтага сказа падобная да папярэдняй, але тут наш крыжык абазначае ўжо указальнае слова «адтуль», а даданая частка, адпаведна, далучаецца злучальным словам «адкуль». Гэта вельмі класычная распаўсюджаная структура для такіх сказаў. Тэорія – гэта добра, але практыка яшчэ лепш. Цяпер самы час замацаваць усё, што мы вывучылі. Перад намі практыкаванне 123. Будзем аналізаваць сказы, шукаць галоўныя і даданыя часткі, ну і, вядома, будаваць схемы. Пачынаем. Першы сказ. Глядзіце, як цікава пабудаваны, галоўная частка быццам разрываецца даданай. На захадзе ускачыла маленькае воблачка, гэта галоўнае. А даданая частка, дзе зусім недавно было відно сонца, удакладняе указальнае слово «там». Задаём пытанне «там, дзе?».
Другі сказ. Зачарованы глядзеў я маладымі вачыма на прыгожы куток Магілёўшчыны, дзе мне давялося пачынаць сваю настаўніцкую працу. Тут все, што да коскі, гэта галоўная частка. І мы задаем пытанне ад словазлучэння «прыгожы куток Магілёўшчыны», які менавіта, дзе, і даданая частка нам усё удакладняе. Трэці сказ. Ізноў падобная структура, дзе даданая частка ў серадзіне галоўнай. Галоўная частка наперадзе зайшоўся кулямёт. А даданная, куды яны ехалі, канкрэтызуе нам кірунак, адказваючы на пытанне наперадзе, куды. Чацвёрты сказ. Вельмі кароткі, але вельмі выразны. Не рабіце сакрэтаў там, дзе іх няма. Гэта класычная пара, указальнае слова «там» у галоўнай часткі і злучальнае слова «дзе» у даданай. Не рабіце сакрэтаў «дзе», «там», а канкрэтней «дзе іх няма». П'яты сказ. Нарэшце хлопцы патрапілі на адзін абрыў, дзе з-пад пяску відаць была гліна. Галоўная частка тут, канешне, нарэшце хлопцы патрапілі на адзін абрыў. Ставім пытанне ад слова «абрыў». На абрыў які менавіта? Дзе? І даданая частка адразу дае нам адказ. Шосты сказ. Алесь углядаўся туды, дзе з-за далёкага лесу падымалася сонца. І зноў мы бачым нашу знаёмую указальна-злучайную пару «туды, дзе». Галоўная частка. Алесь углядаўся туды. Пытанне напрошваецца само сабой. Куды менавіта? І даданая частка удакладняе. І апошні сёмы сказ гэтага практыкавання. Там змяшчалася школа, дзе жыў і вучыў дзяцей Турсевіч. Тут цікава, што даданая частка паясняе не толькі указальнае слова «там», але і канкрэтызуе слова «школа». Змяшчалася школа дзе? Там. І менавіта ў гэтай школе адбываліся падзеі. Выдатна справіліся. А цяпер заданне крыху на творчасць і на логіку. У наступным практыкаванні мы будзем перабудоўваць простыя сказы ў складаназалежныя. Гэта вельмі карыснае ўменне, яно дапамагае зрабіць нашу мову больш багатай і выразнай. Паглядзіце уважліва на ўзор. Быў просты сказ з удакладняльнай акалічнасцю «сюды на кукурузнае поле». Мы берем гэту выдзеленую частку на кукурузнае поле і замяняем яе на цэлую даданую частку, што атрымліваецца складаназалежны сказ «сюды, дзе раскінулася кукурузнае поле». Бачыце, як гэта працуе? Простая канструкцыя ператварылася ў больш складаную і, больш маляўнічую. А цяпер ваша чарга. Можаце паставіць відэо на паўзу і паспрабаваць перабудаваць гэтыя сказы самастойна. Гатова? Давайте праверым, што магло атрымацца. Першы. Палаткі раскінулі на ўскрайку сяла. Перарабляем. Палаткі раскінулі на ўскрайку сяла, дзе пачынаўся густы лес. Другі. Хлапчукі паплылі назад. Перабудоўваем. Паплылі назад туды, адкуль яны прыплылі раніцай. Трэці. У выхадныя дні сюды, на гэты зялёны астравок, можна зрабіць так. У выхадныя дні сюды, дзе раскінуўся гэты зялёны астравок, прыходзіць немала людзей. І чацвёрты. Я любіў спыняцца тут. Ператвараем у «я любіў спыняцца тут», дзе канчалася гэтая маленькая гарадская плошча. Ключавы момант мы замяняем акалічнасць, выражаную назоўнікам, на цэлую даданую частку. Наступны крок – гэта праца з тэкстам. І не проста з тэкстам, а з вельмі цёплай гісторыяй пра Брэст. Нам трэба будзе перакласці гэты тэкст на беларускую мову і, што вельмі важна, правільна расставіць усе знакі прыпынку. Каб крыху палягчыць задачу, вось невялічкі слоўнічак. Исполніцца па-беларуску будзе здзейсніцца або збыцца. Фанаршчык – гэта, канешне, ліхтаршчык. А керасінавый – газавы ці газны. Звярніце ўвагу на націскі ў словах. А вось так павінен выглядаць увесь перакладаны тэкст. Хочаце, каб ваша жаданне здзейснілася? Прыходзьце вечарам на вуліцу Савецкую ў Брэсце, туды, дзе ўстаноўлены сімвалічныя гадзіннікі. І чакайце чараўніка ў мундзіры пятроўскіх часоў і з жалезнай лесвіцай на плячы. Гэта ліхтаршчык. Загадаўшы жаданне, дакраніцеся да гузіка на мундзіры і ўсё абавязкова збудыцца. У Брэсце адрадзілі старадаўнюю традыцыю запальваць на галоўнай пешаходнай вуліцы газовыя ліхтары. Незвычайны рытуал, які прываблівае жыхароў і гасцей Брэста, адразу стаў візітнай карткай горада. Вельмі прыгожая гісторыя, правда? Ну а цяпер давайце знойдзем у гэтым цудоўным тэксце нашы складаназалежныя сказы. Першы. Хочаце, каб ваша жаданне здзейснілася? Гэта сказ з даданай дзейнікавай часткай. Другі.
А вось і наш сённяшні герой. Туды, дзе ўстаноўлены сімвалічныя гадзіннікі. Класічны выдатны прыклад з даданай часткай месца. І трэці. Незвычайны рытуал, які прываблівае жыхароў і гасцей Брэста. Тут мы маем даданую азначальную частку. Ну што ж, мы набліжаемся да фіналу. Засталося апошняе, творчае заданне, пасля якога мы ўжо падвядзем вынікі і сфармулюем галоўныя правілы, якія абавязкова трэба запомніць. А зараз перад намі такі своеасаблівы канструктар сказоў. Ёсць даданыя часткі, а нам трэба дапоўніць іх галоўнымі. Зноў жа, смела стаўце на паўзу і тварыце. А я проста пакажу, як гэта магло б выглядаць. Напрыклад, для першага, перад домам быў прыгожы кветнік, дзе раслі тюльпаны і нарцысы. Або для чацвёртага, дзе даданая частка стаіць наперадзе, дзе летась пачалося будаўніцтва стадыёна, зараз уже зелянее новы газон. Паспрабуйце скласці свае ўласныя варыянты, гэта выдатная трэніроўка для моўнага мыслення. І напрыканцы, як заўсёды, наша невялічкая шпаргалка. Давайце яшчэ раз замацуем самае-самае галоўнае. Даданая акалічнасная частка месца паказвае нам на месца дзеяння, адказвае на простыя пытанні дзе, куды, адкуль. Далучаецца да галоўнай часткі адпаведнымі злучальнымі словамі. І вельмі часта ў галоўнай частцы ёй дапамагаюць словы-паказальнікі там, туды, адтуль. Вось гэтыя 4 пункты, і ў вас ніколі не будзе праблем з гэтай темай. А цяпер апошняе пытанне, ужо для роздуму. Падумайце, калі ласка, пра месца, якое для вас вельмі важнае. Можа, гэта дом, дзе прайшло дзяцінства, ці нейкі ціхі парк, ці, наадварот, шумная гарадская плошча. І паспрабуйце апісаць гэтае месца адным складаназалежным сказам, выкарыстоўваючы, канешне ж, даданую частку месца. Гэта будзе, мабуць, найлепшы спосаб звязаць сухую граматыку з вашымі ўласнымі пачуццямі і ўспамінамі. Дзякую ўсім за ўвагу і да новых сустрэч у свеце беларускай мовы.